Жыву цяпер я ў шумнай сталіцы, дзе радасць распяваюць пад джаз-банд. За мной ганяюцца штодня з вяроўкай гіцлі і хочуць начапіць мне чорны бант. Сабасцян Старобінскі, пародыя на Язэпа Пушчу. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Джаз БССР перад гісторыяй надварот, частка 42. Даследуем лёс беластокера Мішы Шпалянскага. З канца 10-х да канца 20-х гадоў мінулага стагоддзя кампазітар і піяніста прайшоў шлях ад берлінскіх кавярняў і бараў праз кабарэ і тэатры рэвю да кінамузыкі. Яго кінематаграфічную кар'еру, зрэшты, можна адлічваць яшчэ з часоў грання ў складзе аркестраў, якія ўжывую агучвалі нямыя фільмы. Тады ж, верагодна, прагучэлі першыя прафесійныя вопыты Мішы як аўтара. 1923 годам датуецца яго музыка да стужкі «Паганіні» рэжысэра Хайнца Гольдберга, якая лічыцца страчанай. Засталіся толькі некалькі фота са здымачнай пляцоўкі. То бок афіцыйны саундтрэк меў выгляд нотнага запісу і выконваўся музыкамі ў кінатэатрах. У гукавыя карціны Шпалянскі трапіў натуральным чынам праз экранізацыю уласных рэвю. Hallo, hier Radio Wien. Sie hören jetzt Enrico Ferraro von der Wiener Staatsoper. Er singt ein Lied von Spoljanski, Heute Nacht oder nie. Well, I think the older I get, the more like my grandfather I think I'm becoming. З узростам я ўсё больш станаўлюся падобным да свайго дзеда, прызнаецца старэйшы ўнук Мішы Шпалянскага Крыс Келлі. Напрыклад, ён быў крыху летуценнікам. У школе мяне больш цікавіла тое, што адбывалася знадворку, а не тое, што ў клясе. І тут мы падобныя. Таксама мы абодва вельмі нецярплівыя. Ён хутка губляў зацікаўленасць, яму хутка станавілася сумна, што даволі дзіўна. Так было і з музыкай, якую ён пісаў. Дзед бывала казаў: «Усё, я не магу гэтым больш займацца, зраблю гэта заўтра альбо паслязаўтра». Мяркую, так бывае ў большасці творцаў. Але ён быў надзвычай рамантычным, і гэта адназначна вы можаце пачуць у ягонай музыцы. Любіў мюзіклы, і мы шмат размаўлялі пра мюзіклы, бо я іх таксама люблю. Музыка надае фільмам рамантыкі, і мне падаецца, гэта выдатна. На жаль, сёння ў нас не так шмат мюзіклаў, і падзеі апошніх часоў таму не спрыяюць. Канешне, падзеі тады адбываліся не самыя вясёлыя, але музыка была фантастычная. Мы з асалодай слухалі Гершвіна, Портера і шмат іншых сучаснікаў Мішы. А калі казаць пра знешнасць, я, напэўна, буйнейшы па камплекцыі за свайго дзеда, але таксама палысеўшы. Кракатук. 1930-е. Напрыканцы веймарскага перыяду Мішу Шпалянскаму давялося чаргаваць працу ў тэатры і кінематографе. Мюзікал «Цвай Краватен», «Два мятлікі», пра які мы вялі гутарку ў мінулым выпуску, набыў фільмавую версію дзякуючы нямецкай кампаніі «Terra Film Verleih», але ўжо без Марлен Дытрых. Пад арыгінальным імем у кастрычніку стужка трапіла на экраны Нямецчыны да Аўстрыі. У Даніі атрымала імя «Hello America». Пазней з'явілася версія для Злучаных Штатаў. Спявае Михаэль Бонен. Hallo USA, hallo Amerika, bevor ich dich gesehen, hab ich doch nichts gesehen. Hallo, das ist ein Rhythmus, hallo, jeder mit muss, weiß nicht, wie ich fragen soll, ich weiß nicht, wie ich sagen soll. Ich grüß dich, ich grüße dich, Amerika, du Schiff der Welt, du sei auch du, mein Sohn, ich grüße
Згодна з выходнымі дадзенымі, у экраннай адаптацыі «Двух мятлікаў» Міша Шпалянскі кіраваў джаз-аркестрай. За рэжысуру адказвалі Рыхард Вайхерт і Фелікс Баш. У адной з галоўных роляў амерыканкі Мэйбл знялася Вольга Чэхава, паходжаннем забруселых немцаў, жонка Міхаіла Чэхава, распрацоўшчыка ўласнай акторскай сістэмы. Дарэчы, ён працаваў у тэатры Макса Райнхарта і прыходзіўся пляменнікам пісьменніку Антону Чэхаву. У «Цвай краватн» была занятая і Геня Нікалаева, як і Вольга паходжаннем з расійска-нямецкай сям'і, хаця нацысты лічылі яе напаўгабрэйкай. І Геня, па прыкладзе Марлен, працягнула кар'еру ў Галівудзе. Тым не менш, кампазітар застаўся незадаволены вынікам свайго кінадэбюту. Кракатук. Увогуле, паводле берлінскага даследчыка Дмітрыя Драгілёва, нямногія расійскія эмігранты-артысты засталіся ў нямецкай сталіцы до конца 30-х. Очень многие уехали быстро, сообразив, в чем дело, дальше в Париж. Шматлікі ўехалі хутка сцяміўшы, у чым справа, далей у Парыж. Нехта яшчэ далей. Бліжэй да пачатку вайны вядомых дзеячоў культуры не засталося, калі не лічыць зусім ужо тых, хто укарэніўся ў асяроддзе, такіх як, напрыклад, Віктор Туржанскі альбо Вольга Чэхава, то бок такія людзі таксама былі. То есть такие люди тоже были, которые здесь оставались. Дадам, што Мішу Шпалянскаму на пачатку 30-х давялося перасекчыся ў Берліне з кампазітарам Сергеем Рахманінавым, які тады ўжо жыў у ЗША, але часта бываў у Еўропе. Яшчэ адзін фрагмент, даволі джазавы, з мюзіклу «Цвай краватн». Чарговае рэвю, чарговая экранізацыя. Берлінскі камюдыя-тэатр прыняў музычную п'есу Мішы Шпалянскага на словы Фелікса Йохімсона «Wie werde ich reich und glücklich» – «Як стаць багатым і шчаслівым». Аўтар музыкі прыгадвае ў мемуарах: «Штоноч я дырыгаваў аркестровай групай з 9 чалавек з-за фартэпіяна». Сярод гледачоў кампазітар зноў заўважыў Рыхарда Штрауса з сям'ёй, які павіншаваў аўтара ў антракце. Кажуць, пастаноўку ацаніў і дырыгент Артура Тасканіні. Кракатук. У тым жа 1930 годзе «Як стаць багатым і шчаслівым» зафіксавала на кінастужцы кампанія «Баварія Фільм», а менавіта студыя «Імелька». Канкурэнты берлінскай «Уфа» засяроджаныя на вытворчасці масавага кіно. З анатацыі: «Сталая патрэба ў грошах выклікае ў Кібіса галоўны боль, арэндная плата пратэрмінаваная на 7 месяцаў, цяпер яму пагражае звальненне, і вось аднойчы яму ў рукі трапляе брашура «Як стаць багатым і шчаслівым». Рэжысэрам кінамюзіклу выступіў Макс Райхман. Музыка, зразумела, Шпалянскага. Вашай увазе тэма у выкананні «Comedian Harmonists», з якімі Міша супрацоўнічаў і ў «Двух мятліках». Вы можаце памятаць гэты ансамбль па частцы 24-й нашага радыёцыклю. У іх рэпертуары мелася «О Донна Кляра» альбо «Танго Мілёнга» Ежы Пецерсбургскага. Dann verliebt ihr gern jeder zu Reichtum und zu Glück. Seit jedem Liebeswürdig keine Stunde zurück. Dann verliebt ihr gern jeder zu Reichtum und zu Glück. Wie werde ich glücklich, wie werde ich froh? Muss ich das erst lernen, oder geht es auch so? Ich will gar nicht wissen, wann oder wo, nur wie werde ich glücklich, wie werde ich glücklich, wie werde ich glücklich, wie werde ich, wie werde ich, wie werde ich froh? Dam da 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 dam.
es lernen? Oder geht es auch so? Ich will gar nicht wissen, wann oder wo noch. Wie werde ich glücklich? Wie werde ich glücklich? Wie werde ich glücklich? Wie werde ich glücklich? Und dam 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 dam. The beginning of the end. Пачаткам канца завецца новая глава з нявыдадзенай аўтабіяграфіі Мішы Шпалянскага. 1931 аўтар называе напружаным годам. На ягоную музыку і словы сталага партнера Марцелюса Шифера у тэатр ім Кюрфюрстендам адбылася прэм'ера бурлеску «Алес Швіндель». Гэта ўсё махлярства. Адну з роляў выконвала таксама даўняя знаёмая Марга Леён, а сярод гледачоў прысутнічала Марлен Дытрых, якая завітала на радзіму з Амерыкі. Як піша пра гэтае рэвю даследчык міжваеннага берлінскага джазу Райнер Брандфіш, у склад аркестру ўваходзілі музыкі амерыканскага паходжання. Шпалянскі граў нармальна, але не горача. Згадаем тэрмін «хатаваць» ад ангельскага слова «hot». Але аднойчы ім дазволілі вырвацца вонкі, гралі што хацелі. Гэта выклікала ў публікі сапраўдную буру энтузіязму. Кракатук. Неўзабаве «Алес Швіндель» паказалі ў Ляйпцыгу, і хоць кінаверсіі пастаноўка не атрымала, інтэрнацыянальным гітом стаўся нумар «Мир ist so nach dir» – «Адчуваю сябе як ты». Да прыкладу, ў Нямецчыне гэты факстрот увайшоў у рэпертуар аркестраў Марка Вебера, Пола Годвіна, Эрыка Хардена. У Італіі, ды з італьянскім тэкстам «Вені», яго грала аркестра Піпа Бардзідза. У Францыі, адпаведна па-французску, матыў Шпалянскага загучэў у версіях «Мелодик джаз дю казино дю Пари» Эдмунда Майо, альбо мужчынскага скэт-дуэту «Пілса Табет» і ў апошнім выпадку найбольш джазава «Прыйдзі». Miss, pour un seul kiss, mais un gros kiss qui m'étourdit. Vers toi je glisse, l'œil en coulisses, c'est un caprice avec délice. Miss, ambassadrice de la malice, fait le sacrifice. Donne un gros kiss, un seul qui vaille bien du. Miss, si je n'ai pas de kiss, mon âme glisse au précipice. Tu ne voudras pas que ma flamme périsse. У тым жа 31-м адбыўся дэбют Мішы Шпалянскага менавіта як кінематаграфічнага кампазітара, то бок гаворка ўжо не пра экранную версію тэатральнага рэвю, а пра паўнавартасную музычную частку гукавой дарожкі. Міша напісаў музыку да прадукцыі «Уфа» «Універзум фільм Акцен Гесельшафт», найбуйнейшай кінастудыі тагачаснай Нямецчыны. Дарэчы, «Уфа» адзначылася тым, што пачала звальняць многіх супрацоўнікаў габрэяў яшчэ да ўсталявання нацыстоўскай улады. Камедыя называлася па-нямецку «Nie wieder Liebe» – «Больш ніколі не кахаць». У асобнай французскай версіі «Дувр Кале» аднайменна з навелай Юліуса Берстля, узятай за аснову. Дурв Кале – гэта маршрут парома між Брытаніяй і Францыяй. Кракатук. Галоўны герой, багаты амерыканскі плейбой, пасля серыі катастрафічных справаў вырашае не набліжацца да кабетаў цягам 5 гадоў, а каб прастымуляваць сябе, робіць на гэты конт высокую стаўку і выпраўляецца ў круіз на ўласнай яхце. Напрыканцы гэтай пяцігодкі ён усё ж не вытрымлівае, завадатаркай становіцца адмыслова падасланая кабета, якая трапляе на борт.
Як пасля выказалася наконт фабулы фільму «The New York Times», шчаслівая нямецкая версія старой гісторыі пра Дон Жуана, які хоча на доўгія гады адмовіцца ад усіх жанчын. Nie wieder Liebe? Hier. Nie wieder Liebe. Nie wieder Liebe! Nie wieder Liebe! Nie wieder Liebe! Nie wieder Liebe, Krieg gedauert, ist es alles nicht so gaul. Und gar nichts mehr passieren, und kann keine mehr verlieren. Nie wieder Liebe, denn es muss sein auf der Liebe, muss mal Schluss sein am Rasen, bringt es Schaden, nie wieder Liebe. Карціна мела двух рэжысэраў, французскага Жана Буае і, як бы нямецкага, пра паходжанне якога гаварыла само імя – Анатоль Літвак. Ён нарадзіўся ў Кіеве, а найбольшую славу здабыў пасля ў Галівудзе. Адзін з прадусараў стужкі Грэгар Рабіновіч, таксама кіеўскі габрэй. Адметна, што практыка дубляжу тады яшчэ не была настолькі пашыранай, таму нямецкая і французская версіі карціны адрозніваліся нават акторскім складам. Англа-нямецкая актрыса Ліліан Харві сыграла галоўную гераіню ў абедзвюх версіях. Кракатук. Міша Шпалянскі запоўніў свой першы арыгінальны саундтрэк маршамі, вальсамі, факстротамі, фальклорнай і карнавальнай музыкай, але асноўнымі тэмамі сам аўтар ва ўспамінах вызначае дзве песні. Адну аднайменную з фільмам, якую мы зараз пачулі, другую, нібыта ў адказ на першую, агучыла згаданая Марга Ліён. «Lieben ohne Liebe kannst du nicht». Нельга жыць без кахання. Ліён паўстае ў ролі дызас-спявачкі ў шынку «Занзібар» з белымі і чорнымі наведнікамі. Першыя радкі яна выводзіць, седзячы зверху на піяніна, а за інструментам, у капелюшы з цыгарэтай, пазнавальны сам аўтар Міша. Wenn man auch den Himmel dir verspricht. Alles kannst du haben und hast doch keine Ruhe, denn das ist ja Liebe gehört mal dazu. Wär's auch nur eine kleine Sympathie, doch ganz ohne Liebe geht es nicht. Aber Liebe, ohne Liebe
Нямецкая прэм'ера «Не Відерлібе» адбылася 27 ліпеня 1931 году. Ужо на наступны дзень ілюстраваны часопіс «Фільм Кур'ер» рэцэнзаваў: Анатолію Літваку удалося перадаць атмасферу карабля разам з музыкай Мішы Шпалянскага і свежымі тэкстамі Роберта Гольберта. Прадэманстравана на радасць кінаглядачкам, як лёгка мужчынам уявіць сабе жыццё без кабетаў і наколькі яны няшчасныя, калі мінае 5-ты год гэтак лёгка уяўленая бясшлюбнасць. Штодзёнка «Берлінер Фольксцайтунг» ацаніла спеў Ліён. Гэтак выканаць шансон у матроскім бары магла толькі яна. Міша Шпалянскі не знойдзе лепшага інтэрпрэтатара для сваіх песень. Кракатук. Тым не менш, услед за фрау Ліён спеў «Нельга жыць без кахання» падхапілі не толькі Марлен Дытрых і Рыхард Таубер, але і джаз-аркестра Якова Скамароўскага. На савецкіх кружэлках інструментальная кампазіцыя называлася «Куба». Натуральна, што ні паходжання мелодыі, ні кампазітар не згадываліся, як і ў выпадках з тэмамі петербургскага, беластоцкага альбо строка. Між іншым, у Менску ў 1931 годзе з вялікім поспехам дэманстраваўся іншы нямецкі фільм «Пасынкі Берліна», у арыгінале «Die Unahelligen». Таксама ішлі амерыканскія стужкі. У апошнюю хвіліну з Бібі Даніэлс, «Гоншчык супраць волі» з Монці Бэнксам, альбо «Малодшы сын» з Гаральдам Ллойдам. Заставаўся ў пракаце адзін з першых уласна беларускіх мастацкіх фільмаў «Прастытутка», часам па 4 сеансы ў дзень. Але пра міжваенную БССР у нас будзе асобная гаворка. Кракатук. Увосень у Вене, а затым Берліне адбылася прэм'ера наступнага кінафільму з музыкай Мішы Шпалянскага «Дер Шлемель». У галоўнай ролі Шлемеля зняўся сябра кампазітара, аматар джазу Курт Буа, якога мы называлі ў мінулым выпуску. Прычым гэта была яго дэбютная роля у гукавым кіно. Рэжысэр Макс Носак, прадукцыя берлінскай фірмы «Мікрафон Фільм». Шлемель у ідыскім разуменні той жа, хто ў беларускім «Няўклюда», «Недарэка», «Няздара» альбо «Цямця-лямця». Паводле сюжэту беспрацоўнага героя Курта Буа нібыта прыняў за іншага чалавека багаты эмігрант-расеец, які ў сваю чаргу насамрэч з'яўляўся гангстэрам. Разам яны трапляюць у ДТЗ, пасля ладзяць крадзеж каштоўнасцяў. У Шлемеля перад тым завязваюцца адносіны з танцоркай, якая любіць дрэнных хлапцоў, але сканчаецца гісторыя нічым, ні грошай, ні кахання. Здымкі занялі ўсяго 2 тыдні. Вынік атрымаў нечаканы поспех, у тым ліку станоўчыя рэцэнзіі з кампліментамі на адресу Буа. Адзіная музычная тэма, што гучыць у фільме «Дер Шлемель», завецца «Вубрэнц», «Дзе агонь» з тэкстам Марцелюса Шыфера. Але завершым першую палову выпуску матывам з папярэдняга фільму. Аркестра фірмы «Парлафон» запісала на кружэлку фокстрот «Лянг It's Here». Гэта было даўно. Кракатук.
Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Міша у кіно. Сірата родам з Беластоку, фактычна пасынак Берліна, аказаўся адным з самых актыўных кампазітараў новага нямецкага кінематографу. У 1932 годзе выйшлі ажно 3 карціны з удзелам нашага героя і ўсе ў жанры сітуацыйныя камедыі, калі адзін з персанажаў выдае сябе за іншага. Яшчэ адна адметнасць. Да кожнай з 3 працаў мелі дачыненне выхадцы з Украіны. Перадусім, «Einmal möchte ich keine Sorge haben». Гэтым разам не хачу турбавацца. У амерыканскай версіі, адпаведна, «For once I'd like to have no troubles». У гэтай карціне Шпалянскі працягнуў працу з носыкам. Студыя «Біограф фільм» прапанавала сюжэт, дзе беспрацоўны цырульнік прадстаўляецца вядомым спеваком, каб зачараваць прадавачку кветак. Аднак сканчаецца гісторыя хэпі-эндам. Дарэчы, у эпізодзе грае злодзея украінскі баксёр і актор Ніка Тураў з Крэменчука, які зняўся больш чым у сотні кінакарцінаў. А аднайменны з фільмам «Фокстрот» выконвала Фред Марлі танц-аркестр з расійскімі эмігрантамі ў складзе, дырыгентам Іллём Леўшаковым і рэфрэністам Леа Манасонам. Einmal möchte ich keine Sorgen haben. Einmal keine Angst vor morgen haben. Einmal möchte ich, wie ich möchte, leben und im 7. Himmel schweben. Einmal möchte ich keine Sorgen haben. Einmal froh und glücklich sein. Einmal keine Angst vor morgen haben. Doch weil einmal keinmal ist, möchte ich, dass einmal ewig ist. Прэм'ера музкамедыі «Гэтым разам не хачу турбавацца» адбылася ў сакавіку 1932 году, а ўжо ў траўні выйшла другая супраца Шпалянскага з літваком «Das Lied eine Nacht» – «Песня адной ночы». Яна ж «The Song of Night», яна ж «La Chanson du Nuit» альбо «Песнь ноцы». Здымкі ў Італіі зладзіла берлінская студыя «Бабельсберг». Версіі для розных краінаў зноў жа адрозніваліся спісам актораў, акром выканаўцаў галоўных роляў – польскага тэнара Яна Віктара Кіпуры і Магды Шнайдер, маці папулярнай пасляваеннай актрысы Ромі Шнайдер. Кракатук. Фабула простая. Персонаж Кіпуры, італьянскі спявак Энрыка Феррара, збягае ад сваёй менеджеркі, якую грае Марга Ліён, каб адпачыць. Выпадковы сябар спевака, Карэцкі, пачынае выдаваць сябе за яго, а пасля аказваецца шлюбным аферыстам. Рэальны Ян Кіпура, дарэчы, пачынаў оперную кар'еру з ролі гураля у гальцы Станіслава Манюшкі, а ў міжваенны час ягоным супернікам называлі Міхала Забейду Суміцкага. Акром аўтарскай музыкі Мішы, у фільме гучаць італьянскія арыі, серэнады, кансоны ды танцы. Und das wäre Heute Nacht oder nie aus dem Ufertonfilm
Das Lied einer Nacht. Так, існым шлягерам стаў спеў «Гэтай ноччу альбо ніколі». Цытата з аўтабіяграфіі Шпалянскага. І я мушу распавесці вам, як тое адбылося. Я напісаў песню для фільму і якраз збіраўся пакінуць кватэру, каб сыграць яе прадусарам, нават надзеў капялюш, калі на імгненне завагаўся і вярнуўся да фартэпіяна, каб паспрабаваць фразу. Насамрэч усяго некалькі тактаў. Я занатаваў іх і сышоў. Калі прыехаў на сустрэчу, там былі прадусары, рэжысэр Анатоль Літвак і Ян Кіпура. Хаця Кіпура спяваў у найбуйнейшых оперных тэатрах свету, цяпер ён усё болей і болей звяртаўся да кіно. Пасля некалькіх ласкавасцяў я падышоў да фартэпіяна і сыграў сваю першую кампазіцыю, якая вельмі спадабалася. Адчуваючы сябе больш упэўнена, я няхайна вымавіў: «У мяне ёсць яшчэ адна ідэя, якую я хацеў бы сыграць для вас». Такім чынам я сыграў тую фразу, што прыйшла перад выхадам з дому, паімправізаваў з ёй, затым вельмі захапіўся і пачаў пракручваць мелодыю праз розныя ключы да рэфрэну. Эфект крашчэнда зрабіў на прысутных вялікае ўражанне. Так нарадзілася мелодыя «Heute Nacht oder nie». Тэкст таксама з'явіўся імправізацыйна. Марцэлюс Шыфер адштурхнуўся ад моднай маркі французскіх духоў «Ce soir ou jamais», што адпавядае назову песні. Jean Kipura singt den großen Tango-Schlager «Heute Nacht oder nie». Heute Nacht oder nie, sollst du mir sagen nur das eine, ob du mich liebst. Heute Nacht oder nie, will ich dich fragen, ob du deine Liebe mir gibst. Heute Nacht oder nie, will ich für dich allein nur singen, bis morgen früh. Галоўны хіт кінастужкі «Das Lied eine Nacht» быў перакладзены на мноства моваў і выкананы шматлікімі артыстамі. Можна сказаць, што песня скарыла свет. Гэта таксама адчыніла для мяне многа каштоўных дзвярэй у наступныя некалькі год. Поспех стаў маім пашпартам у розныя краіны, прызнаецца кампазітар у мемуарах. Натхнёныя Янам Кіпурам спеў пачалі выконваць Рыхард Таубер, Йозеф Шмідт і Томас Бёрк як оперную арыю. Пад фокстрот альбо слоу-фокс матыў адаптавалі шматлікія еўрапейскія танцаркестры, у тым ліку калектыў нямецкага піяніста Ханса альбо Джека Бунда. Менавіта ў ягоным выкананні мелодыя Мішы Шпалянскага трапіла ў СССР і выдавалася на кружэлках як мінімум тройчы. Аўтар на этыкетках ізноў не указваўся, кіраўніка аркестры пазначылі як Жана Бунда, а сам твор меў загаловак «Фокстрот ноч».
перакладзе Мар'яна Хэмера «Heute Nacht oder nie» набыла папулярнасць і ў другой Рэчы Паспалітай пад загалоўкам «Тобе śpiewam tą песнь» альбо «Песень ноцы» ці «Tej nocy lub nigdy». Яе выконвалі ўжывую і на плытках самыя папулярныя спевакі Мячыслаў Фох, Адам Астан, Стэфан Вітас, Віллі Вілінскі, Тадэвуш Фалішэўскі ды Хур Дана. Płonie mój śpiew, leci do gwiazd i w gwiazdach lśni i z nieba cię zwie. Dziś nadeszła ta noc, powiedz tylko. Трэцяя за год кінапрэм'ера з музыкай Мішы Шпалянскага адбылася ў снежні 32-га ў Вене. У пошуку сюжэту для камедыі «Паставаў» сцэнарыста Курт Александр звярнуўся да украінска-расійскага клясыка Мікалая Гогаля. Экранізацыя «Рэвізора» атрымала назоў «Eine Stadt steht Kopf», што можна перакласці як «Горад да гары нагамі». Рэжысэрам выступіў дэбютант Густаў Грунгенс, гамасексуал, які, аднак, застаўся пасля працаваць на Трэці райх. Гоголеўскі сюжэт перанесены ў нямецкую правінцыю у час адпаведны здымкам, а праходзілі яны ў гарадку Штауфен ім Брайсгау. Кракатук. Псеўдааўдытара ў фільме клічуць Хайнцам, насамрэч ён прадстаўнік вытворцы папяровых сурвэтак. У адрозненне ад арыгіналу, калі праўда высвятляецца, Хайнц перадае мэру сабраны хабар, які акурат пакрывае злачынныя дзіркі ў гарадскім бюджэце і жэніцца на дачцэ граданачальніка. Венская газета «Neuen Freien Presse» на наступны дзень пасля прэм'еры адзначыла: Міша Шпалянскі напісаў моцныя строфы да сцэнара Курта Александра. Музыка найбольш напаўняе другую палову фільму. Факстроты, вальсы, спеўныя дуэты і трыё з рэчытатывам. Бліжэй да завяршэння па чарзе спяваюць асноўныя персанажы, плюс дзявочы хор і пажарная дружына. Es weiß das kleinste Kind, wir wollen nicht drüber reden, wie heute die Zeiten sind. Паралельна з кіно Міша Шпалянскі працягваў і супрацу з тэатрам. Напрыканцы таго ж 32-го году у кабарэт «Дер Комікер» адбылася прэм'ера «Руфен зе Хер Плім» «Паклічце містера Пліма». Кампазітар вызначыў стыль паўгадзіннай пастаноўкі як кабарэ-оперу, яе называлі і операй-скетчам. Тэкставым партнерам ізноў выступіў Марцэлюс Шыфер, а дзея, не ўпершыню з гэтымі аўтарамі, адбывалася ў гандлёвым цэнтры, які мы выкарысталі як люстэрка
дзе адбівалася берлінскае грамадства таго часу. У сюжэце оперы кіруюць грошы і пануе матэрыялізм. Людзі маюць малое значэнне, асабліва хэр Плім, чыя праца ў гандлёвым доме – гэта штораз быць звольненым, калі пакупнік незадаволены. Аднак плян, каб зрабіць Пліма ахвярным козлом, правальваецца. Кракатук. Кабарэ-опера стала гітом і выехала на гастролі па Нямецчыне, Аўстрыі ды Вугоршчыне. Рэцэнзэнты адзначалі, што аўтар музыкі любіць каляратурную оперу, рэвю, некаторыя рытмы вайля і не забываецца на абавязковую румбу ў фінале. Міша Шпалянскі пасля прызнаваўся, што выкарыстаў з музыкі Курта Вайля толькі некалькі тактаў. Дзякую містеру Келлі за прадастаўлены аўдыё-рарытэт, запісаны непасрэдна на сцэне. Песню Пліма выконвае Харальд Паульсен. Jeder Morgen treffe ich eine, ganz entzückend süße Kleine. Sie geht rechts mit sanftem Schrecken und ich flieg links die Ecke. Keinen Augenblick verweicht, denn wir haben beide Einigkeit, sprich ich mit sanfter Miene. Ich kenne dich nicht und du kennst mich nicht und dabei lieben wir doch unvergleichen Fernen. Die Sterne blinken, die Sterne winken, die Sterne grüßen dich aus himmelweiten Fernen. Wir gehen täglich an unserem Leben und ich kenne dich und du kennst mich. Ich kenne dich nicht und du kennst mich nicht. Es ist die höchste Zeit, dass wir uns Сярод іншага, кабарэтовая опера «Руфен зи хэр Плім» уключала тэрцэт «Зійнат зи комт». Загалоўны радок можна перакласці як «Яны ідуць, яны набліжаюцца». Праз музычныя акцэнты чулася «Нацы». «Зійнат зи комт, зійнат зи комт». За гэтага ды іншых выпадкаў падобныя сатыры Міша Шпалянскі трапіў у неафіцыйны спіс асобаў, каго найбольш ненавідзелі сябры нацыянал-сацыялістычныя партыі. Увогуле большасць кабарэтыстаў з'яўлялася альбо лібераламі, альбо левымі. Беластоцкі даследчык Пётр Знанецкі адзначае адметнасці сацыялістычнага руху ў Нямецчыне. Партія НСДАП, czyli Narodowo-Socjalistyczna Partia Niemiec. НСДАП, альбо Нацыянал-сацыялістычная нямецкая партыя працоўных. Ёй кіраваў Гітлер, і яна змагалася з нямецкімі камуністамі, бо камуністы не пагаджаліся з ідэямі нацыянал-сацыялістаў і нападалі на мітынгі Адольфа Гітлера. Ну і так паўстала СС, элітныя аддзелы, каб абараняць тыя мітынгі. То бок мы бачым, што сацыялістычнае левае асяроддзе не было аднародным. А też ze sobą walczyły. Кракатук. Міша піша пра той адразак часу. Мы былі настолькі захопленыя нашай працай, што на самой справе не ўсведамлялі палітычныя сітуацыі ці што звыклае нам жыццё ў Берліне падыходзіць да заканчэння, хаця ўсе мы адчувалі, як нешта булькоча пад паверхняй. Ha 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 ha.
Чарговымі супрацамі Шпалянскага з Шыферам у тым жа 32 годзе стала п'еса ў фальклорным духу для театр Am Fischbauerdam пад імем Das Haus dazwischen, дом пасярод, і аперета для Метрополь театр Хендер Миттерглюк 100 метраў шчасця. Працу над першым шоу неўзабаве давялося перадаць іншаму кампазітару Альфреду Штрасеру, а прэм'ера другой пастаноўкі на пачатку 1933 году выклікала скандал. Кракатук. Карычневыя кашулі, што значыць чальцы штурмавых атрадаў Гітлера, наўмысна купілі цэлыя блёкі месяцаў і сядзелі на галёрцы, выдаючы свісты, крыкі яшчэ да таго, як узнялася заслона. Яны выступілі супраць таго, што тэатр належыць габрэям, кампазітар габрэй і лібрэтысты габрэі. Гледачы былі абураныя, спрабавалі супакоіць іх крыкамі ў адказ. Спектакль пачаўся, і спевакі неяк дажылі да канца дзеі пад жахлівы шум. Мы з Эддзі былі на той прэм'еры ў ложы з нашым сябрам Феліксам Йохімсонам. Мы без сумневу ведалі, што гэта правал году. І апошняя пастаноўка з музыкай Мішы Шпалянскага ў міжваеннай Нямецчыне. Паслухаем рэанімаваны спеў са 100 метраў шчасця, які завецца «Ich bin ein Vamp», «Я вампір», вакал Уте Лемпер. Die tollsten Dinger sammle ich mir. Ich sammle nur was wild und echt. Ich sammle Klemperers Klavier. Ich hab die Mütze von der Brecht. Ich hab von Dallas jeden Band und ich verschlang ihn mit Genuss. Es hängt gerahmt an meiner Wand ein alter Valentino-Kuss. Ich sammle Ullsteins Gratisbart. Das ist ein schöner, wilder Brauch. Ich habe sogar Hitlers Bart und Brünings alten Gehrock auch. Ich bin ein Vamp, ich bin ein Vamp, ich bin halb vertiert. Ich saug die Männer nun aus, ich mache Frikassee daraus. Ich bin ein Vamp, ich bin ein Vamp aus Fleisch und mit Bein. Ich wär so gern sanft wie ihr, aber nein, ich bin ihr verpflichtet, gemein zu sein. Und da bin ich halt eben ein Tier. Марцэлюс Шыфер не заспеў апісаныя падзеі, бо памёр ад перадазавання. Яму было 42. Гэтак жа праз 3 гады пакінуў свет іншы суаўтар Мішы Курт Тухольскі. Але Шыфер, па словах Шпалянскага, шмат год пакутаваў ад маніякальнай дэпрэсіі і прымаў седатыўныя сродкі. На пахаванні кампазітар сеў за арган і сыграў «Ich weiß, dass ich nicht so». Я ведаю, што гэта не так. Мелодыю з іх рэвю «Es liegt in der Luft». Гэта лунае ў паветры. Я сыграў яго як своеасаблівы пахавальны марш у танальнасці до мінор, паступова пераходзячы ў моцны прыпеў до мажор. Гэта быў кульмінацыйны момант, які пазначыў раптоўны скон шчаслівага партнерства і такі ж рэзкі канец эпохі. У 1933 выйшла апошняе нямецкае кіно з музычнай аздобай Мішы Шпалянскага. «Muss man sich gleich scheiden lassen». Вам трэба адразу развесціся. Рэжысэр нямецкі габрэй Ханс Берент. Падчас вайны ён загінуў у Аўшвіцы. Здымала студыя Райхсліга фільм. У адной з роляў быў задзейнічаны сербскі актор і спявак, скрыпач і нават плывец-алімпіец Іван Петрович. Ягоны спеў са стужкі зараз пачуем. Кракатук. Тады ж Шпалянскага пазбавілі нямецкага грамадзянства, якое ён атрымаў усяго годам раней, а таксама перадалі канфідэнцыйнае пасланне ад нацыста-высокапасадоўца з заклікам з'ехаць з краіны як мага хутчэй. Мяне гэта не зусім здзівіла, многія сябры і калегі ўжо з'ехалі, альбо збіраліся гэта зрабіць. З таго моманту, як Гітлер прыйшоў да ўлады ў 1933 годзе, мы ведалі, што нашае сатырычнае рэвю недапушчальнае. Адным з вельмі нямногіх габрэяў, якіх
якіх новы рэжым цярпеў, калі неактыўна праслаўляў, быў Макс Райнхард. У той час настолькі важная фігура, што яму прапанавалі ганаровае арыйства, але ён адмовіўся і пакінуў Нямецчыну з усімі астатнімі. Дадае Крыс Келлі. Многія ягоныя старэйшыя калегі пераехалі ў Амерыку, як вядома, хтосьці паехаў у Францыю, некаторыя ў Англію. Es ist nie zu spät für eine schöne Stunde. Wie viel die Uhr auch schlägt, das ist für uns nicht wichtig. Es ist nie zu spät für eine schöne Stunde. Auf den Moment kommt an, nur dann wird's richtig. Man schließt die Augen, man will nur einmal an gar nichts denken. Nur wenn man alles vergisst und wortlos sich küsst, fühlt man, wie wahr es ist. Es ist nie zu spät für eine schöne Stunde. Es ist nie zu spät, es ist nie zu spät, es ist nie zu spät. Праз суткі пасля атрымання парады ўцякаць, Міша Шпалянскі накіраваўся да нямецка-аўстрыйскай мяжы. Цягнік на нейкі час спыняўся на кожнай станцыі, каб карычневыя кашулі маглі прайсці ўздоўж саставу і прыбраць непажаданых асобаў. На апошнім прыпынку перад пунктам прызначэння некалькі штурмавікоў увайшлі ў нашае купе і забралі габрэйскую пару і іх сына-падлетка. Іх пратэсты не дапамаглі. Я прыкідваўся спячым, прыхінуўшы галаву да вакна, насунуўшы на твар кепку. Калі яны сабраліся дапытаць мяне, іх паклікаў начальнік. Цягнік збіраўся адыходзіць. Гэта быў вусцішны момант. Кракатук. З Берліна Міша дабраўся да бяспечнага Эхрвальда, непадалёк ад Інсбрука. Жонка з 3 малымі дачкамі паехала ўслед за мужам на наступны дзень. Фрау спрабавалі зняць з цягніка, бо Шпалянскі ўжо пераходзіў тут учора. Эдзі ўступіла ў спрэчку, яе падтрымалі пасажыры. У выніку жанчыну прапусцілі, але забралі пашпарт. Дзякуючы знаёмаму чальцу аўстрыйскай нацыстоўскай партыі, неўзабаве дакумент вярнулі. Высветлілася, што кожны сельскі жыхар быў зарэгістраваны нацыстам, у тым ліку многія з тых, хто быў добры да нас. Міша кажа, што ягонай сям'і дапамагалі прадуктамі. Адзін верагодны прыхільнік нават пазычыў раяль Бехштайн. Резюмує Пётр Знанецкі. Gdy Hitler doszedł do władzy, pozbawił prawa wykonywania... Калі Гітлер прыйшоў да ўлады, пазбавіў габрэяў права на прафесію, ім давялося ўцякаць. Эдзі Рознер уцёк у Польшчу, бо адтуль паходзілі яго бацькі, а Міша Шпалянскі выехаў у Англію і там да канца жыцця кампанаваў музыку для кіно, у тым ліку да фільмаў Хічкока. Завершым кампазіцыі Мішы Шпалянскага, якая ў 30-м годзе стала саундтрэкам да аднаго з абстрактных этюдаў Оскара Фішингера, а менавіта 4-га. Тыя этюды ў духу анімаванага супрэматызму дэманстраваліся ў вядучых кінатэатрах свету, ад Японіі да Паўднёвай Амерыкі. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Gib mir die Hand und sieh mich an, schmerzt es auch noch so sehr. Was jetzt geschieht, ist für uns gut, fällt es uns heute auch schwer. Du weißt genau, ich hab dich lieb und deshalb hab nur Mut. Wenn ich auch gehe, eins ist gewiss, es wird noch alles gut. Darum auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, irgendwo in der Welt. Es kommt der Tag, da werden wir uns wiedersehen, irgendwann in der Welt. Vergeht auch noch so manches Jahr, niemals vergess ich, wie schön es war. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Irgendwo in der Welt. Du bist ein Mann und willst jetzt gehen, da halte ich dich nicht auf. Ich hab dich lieb und wenn man liebt, nimmt man auch das in Kauf. Sprich nicht so viel und geh nur fort, ich weiß genau Bescheid. Es ist nicht schlimm und ein paar Jahre sind nicht die Ewigkeit. Darum auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, irgendwo in der Welt. Es kommt der Tag, da werden wir uns wiedersehen, irgendwann in der Welt. Vergeht auch noch so manches Jahr, niemals vergess ich, wie schön es war. Auf Wiedersehen, Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen.